Мурачковська Реміна, Владимир Дубока, я шкадую все ж таки себе. Я шкадую усе ж таки себе, і мені соромно серце ганіть. Але ж правду кажу цяпер, я не веру, што ёсць каханне. Чуў заўсёды, што гэта жарт, ад такіх жа ці крыху мудрэйшых. А калі запалае душы пажар, трэба песні гасіць або вершы. І спяваў, браціш мой, пра вятры і пра ўсе сенажатныя кветкі. Аж пакуль жыццёвым веры не спаткаўся нябокай суседкі. Ведаў сам, што ратунак багі, што загіну я, мабыць, сягоння. Не чакаў, што вачэй блакіт можа быць для мяне прадоннем. Не чакаў, што кужэльная каса абівае залатым паўціннем. А цяперака што б не казаў, але песні складаю дзяўчыне. Бо прыгожай такой, як она, яшчэ ў свеце не бачылі мусіць. Калі ў свеце яна не адна, дык, напэўна, адна ў Беларусі. Ты скажы, што на свеце адна. Хіба цуглі зрабіў хто для сэрца? А яна ціхенькі толькі смяецца. Я шкадую сябе. І мне сорамна сэрца ганіць. Але ж праўду кажу цяпер. Я пазнаў, што бывае каханне.